Чым запомнілася весна 86-го года? Запомнілася вельмі яркім сонцам падчас так званага паходу здароўя, які на традыцыйныя траінскія святы прымусілі ісці супрацоўнікаў берасейскага панчошнага камбінату, сярод якіх была моя мама. Некалькі працоўнікаў гэтага прадпрыемства разам з сем'ямі, з дзецьмі выправіліся ў ваколіцах Берасця. Некалькі дзён мы хадзілі. Так, запомнілася, што гэта было вельмі добрае, сонечнае, незвычайна проста для пачатку траўня цёплае надвор'е і вельмі такое яркае, празрыстае сонца. Толькі пасля я даведалася, што гэта было радыеактыўнае сонца. Чуткі пасля папаўзлі, што здарылася нешта аварыя. Запомнілася, як маці мазала мяне ёдам, давала разбаўлены ёд у лыжцы вады. Пасля яшчэ запомнілася, як у школе увесь час па радыё гучала прапаганда, што ўсё добра, калі ўжо немажліва было скрыць аварыю, яны казалі, што ўсё добра, ўсё нармальна, людзі працуюць, і нават буслы там па-ранейшаму гнездзяцца в гэтых раёнах з радыяцыяй. Пасля ў нашых класах пачалі з'яўляцца дзеці з чарнобыльскіх раёнаў. У 92-м годзе, калі наш клас 17-гадовы мы выпускаліся са школы, памёр хлопец, адзін з перасяленцаў чарнобыльскай зоны, я дагэтуль памятаю ягонае прозвішча Бурштын. Ён захварэў на рак і памёр, не дажыўшы пару месяцаў да свайго выпускнога.